Добрый день, я Гліченко Анастасія, вучениця 5 класу Державної установи адукації Залужська середня школа Стародорожського району. Представляю вашей увазе урывок у Владимира Короткевича «Родная земля». Я хочу провести вас по землі, яка для мене дорожить за усьо. Самый утульный і чароўны кут. Якая яна, моя земля? Гэта золотые полі збажыны, синими вочками васильков, светлые от берез гаи, что оглухли от птушиного звона, и пушчи, подобные на храм. Пушчи, где гордо несуть свои короны олени. Гэта бесконцыя жылы рэк, у якіх плешуцца бобры и рыба на заходе солнца. И гэта амаль 11 тысяч озер, чистых, як усмешка дзіцяці. Гэта у мінулым гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў грукалі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца бараніла сваю праўду і веру. Памяць маёй зямлі аб гэтым і ў старадаўніх гарадзішчах, і ў курганах, пад якімі спяць яе абаронцы. І перш за ўсё, памяць маёй зямлі. Гэта людзі і іх вечная неўміручая праца. Пранікніце любоўю да маёй роднай Беларусі. Велічная, гордая, яна таго вартая.